Увага! Не шукайце высокай дакладнасці ў прапанаваных выявах гістарычных асоб і побытавых рэалій. Гэта толькі ілюстрацыі. Петербург, 16 лютага 1829-го. Міцкевіч піша Васілю Жукоўскаму. Цяпер ужо сябру, крытыку, перакладчыку, настаўніку будучага імператара Александра II і аднаму з заснавальнікаў рамантызму рускай паэзіі. Я пакінуў у 1824 годзе Вільню па загаду паліцыі. Каб у Петербургу чакаць рашэння ўрада. Мы даведаліся тады з вуснаў міністра асветы, што яго вялікасці заўгодна. Нам трэба было абраць сабе месца жыхарства і род службы ва ўнутраных губернях Расіі. У тым жа годзе я з'ехаў у Адэсу. У 1825-м новы загад вымусіў мяне вярнуцца. Вось, шаноўны пані, другая частка маёй гісторыі. Гэта мая Адысея. Адамавай Іліядай стане трэцяя частка з дзядоў, але яна аформіцца ў словы па-за межамі расійскай імперыі. І ў 1829-м Міцкевічу трэба было атрымаць дазвол на выезд. Таму слёзы і кроў нязломнай Польшчы творца праліваў па-макіявелеўску. У выніку з яго другой літоўскай аповесці Конрада Валенрода ацэнзуравалі ўсяго адзін радок пра нявольніка, чыя зброя гэта здрада, што зразумела, бо подзвігам яшчэ ў Адамавы часы стала адданасць і краю, і людзям. Сын беларускай зямлі і сусветны геній, вялікі ліцвін і рамантык, кумір якога стварыла эпоха, і які стварыў эпоху сам, узначаліўшы новы напрамак у польскамоўнай літаратуры. Як нараджаўся аўтар Гражыны Конрада Валенрода, пана Тадэвуша і дзядоў. Пагартаем разам 4 кнігі, як 4 раздзелы гісторыі аднаго жыцця. Дзе ў словах і шматкроп'ях, у паэтычных радках і між імі Адам Міцкевіч, творца і чалавек. У Нікола Макіявелі, чые радкі зрабіў эпіграфам да Валенрода Міцкевіч, быў выдатны нос. Выдатны. Але ж каму, як незнакамітаму філосафу, па-філасофску ставіцца да падобных рэчаў. Кожны бачыць, якім ты здаешся. Мала хто адчувае, які ты ёсць, тлумачыў італьянец. Міцкевіч узмужнеў. На людзях ён ужо не эксцэнтрычны, як раней, а наадварот, вольны і прывабны ў зносінах. Ласкавы нават з тымі, у каго мала падстаў разлічваць на яго далікатнасць. Прыезд Міцкевіча ў Петербург выклікаў сенсацыю. Голас Адама гучаў паўсюль. Няхай дэ юра Наполеон з Навагрудка з'яўляўся выгнаннікам, але дэ-факта ў лепшых дамах і салонах ён быў самы жаданы госць. Міцкевіч прывез рукапіс сваёй новай паэмы «Валенрод». Нічога накшталт яе ў польскай паэзіі яшчэ не было. І я адважваюся прадказаць, што тыя, хто да гэтага часу імкнуўся прынізіць славу Адама, змоўкнуць, а інакш іх дакучлівы віск сустрэнуць пагардай. Паэма «Конрад Валенрод» вельмі важная. Это адзін з першых такіх вялікіх твораў, напісаных у расійскі перыяд, які потым спрычыніўся да творчага росту паэта і, у тым ліку, да яго славы за межамі Еўропы. Валенрода надрукуюць у лютым 1828-го, а гады праса аповесць пра патрыятычную здраду атрымае рэзананс у польскіх нацыянальна-вызваленчых паўстаннях. Міцкевіча ўразіць моц грамадскага водгуку на ягоны твор. Да канца жыцця паэт будзе шкадаваць, што не мае грошай, каб выкупіць і спаліць кожную копію таго, што калісьці ён палічыў звычайным палітычным памфлетам. У час, калі з богам паганскім нібыта са сцягам стаялі ліцвіны супроць крыжаносных таўтонаў, у Мальбарку выбары ордэна распачаліся. І крэсла магістра заняў, што цікава, чужынец. Бо слава і воіна, і хрысціяніна ўразіў усіх не стары ды сівы, бледны, змрочны сэр Конрад. А кандыдатуру зацвердзіў, заўгодна павер'ям, голас пустэльніцы, той, што звалася Альдонай, той, што дачкою з'яўлялася кейстута князя, толькі замкнулася добраахвотна ў вежы
кляштара з мальбаркам побач, каб побач быць з альфам, любым сваім, тым, што знік, каб адпомсціць таўтонам. Ды крышакі той гісторыі сумна не чулі. Вось і не ведае вораг, што Конрад не Конрад, што не да росквіту ордэн ён мусіць прывесці, гідру крыжацкую шчыра жадае ён знішчыць, но пасля стаць шчаслівым, ды шчасця не будзе. Міцкевіч романтик, першы наш романтик, і з романтизму Міцкевіча бере виток вся романтична література сучасної Польщі і вся романтична література Білорусі. Другая літоўская аповесць Міцкевіча «Конрад Валенрод» атрымалася ледзь не больш рамантычнай за першую «Гражыну». Але абедзве яны завяршыліся смерцю галоўных герояў. Распачаліся няхай і на ўзроўні збору фактаграфічных матэрыялаў у адным кнігасховішчы бібліятэцы Храптовіча. Вось толькі Валенрода чытачам прапанаваў ужо іншы Адам, той, які не крыўдаваў на крытыкаў. Чым больш дасціпна яны будуць дапякаць мяне, тым больш я буду смяяцца. Я пакажу, што ўсіх іх разам не баюся. Той ранейшы, што настаўнічаў у Коўна і праходзіў па справе філаматаў, сумняваўся ва ўласных сілах. З горыччу пісаў, маўляў, у нас кожны лічаць сябе суддзёй і выносіць прысуд мастацкім творам, нават не чытаючы іх. Але Адам 1829 года вытрымкі зусім іншая справа. Аднак восенню 1823 ў жыцці Адама яшчэ была волкая ноч. Трэці томік ляжаў няскончаны, у Коўна дапісаць яго не атрымлівалася. Пры столькіх няшчасцях муза мяне зусім пакінула, і хто ведае ці не назаўжды. Прызнаваўся ў лісце паэт сябру філамату. Практыка ж паказала, лепшае чакала наперадзе. У Міцкевічы бачыцца геній, які ўрэшце скінуў кайданы і з запалам маладосці рынуўся на процілеглы бераг. Угледжваюць дрэнную школу, буйныя памылкі, але яны ўзнагароджваюцца тым чароўным агнём, які прабівае самыя чорныя хмары. Банавентуру Іоанне Залескім на памяць надпіша Міцкевіч свайго Валенрода. У гасціным адэскім доме Залескіх паэт правядзе шмат часу, а ў іх маскоўскай кватэры зачытае сваю другую літоўскую аповесць. Прычым двойчы. Спачатку рукапісны, затым друкаваны варыянт. Паміж дзвюма гэтымі падзеямі шлях, які трэба было пераадолець выгнанніку Адаму Напалеона з Навагрудка. Бо адданасць радзіме з цягам часу ператваралася ў подзвіг, а павароты жыццёвыя ў павароты сюжэтныя. Я перасек усю Еўропу з поўначы на поўдзень. І што самае дзівоснае, у адных санях. Я ехаў па неабсяжным стэпе, дзе між адной і другой станцыяй на працягу амаль 300 вёрст нічога не бачна, акрамя зямлі і неба. Нельга забываць, чаму Адам стаў выгнаннікам. Хістаць крэсла пад імператарам дзеля сацыяльнай і нацыянальнай свабоды было небяспечна. І справа філаматаў прагрымела найбуйнейшым студэнцкім палітычным працэсам у тагачаснай Еўропе. Міцкевіч выехаў куды? Пасля таго, як філаматаў разагналі. Сталіца, Петербург, потым Москва, там Крым. Вот файна, сёння толькі людзі б марылі пра такія высылкі. Сам Міцкевіч яшчэ параўнальна лёгка адкруціўся. Але хай ссылка не турма, аднак сапраўднай свабоды творца быў пазбаўлены. Рыцарам вольным, казаў ён, дазволена выбраць від зброі і на шырокіх палях з роўнаю сілай змагацца. Ну а ты раб, а нявольнікаў зброі з'яўляецца здрада. Трэба ў тэўтона ў табе справе ваеннай вучыцца. Трэба давер іх здабыць. А пасля што рабіць, мы пабачым. Калі адкінуць гэты гістарычныя моманты, гэты гістарычны касцюм, вяртаемся ў сучаснасць Міцкевіча. Вот ёсць расійская імперыя, ёсць ліцвіні, якія мараць аб свабодзе. Няхай яны сёння маюць пашпарты расійскай імперыі, але з іх не атрымаецца грамадзянаў Расіі. Яны будуць змагацца за сваю радзіму. Перакладчык, вось хто нявольнік, бо ён заўжды абмежаваны пэўнымі памерамі тэксту, аўтарскай задумай, моўнымі магчымасцямі. Таму першы пераклад Валенрода, які надрукаваў маскоўскі веснік, быў празаічны. Яго стварыў прафесар, акадэмік, славянафіл Сцяпан Шавяроў, які ўзбагаціў айчынных ідэолагаў знакамітым клішэ «Загніваючы захад». І наш класік, першы народны паэт Беларусі Янка Купала, ён быў адзін з першых у 20 стагоддзі такіх нармальных, адэкватных перакладчыкаў Адама Міцкевіча.
Пераказаць гісторыю Конрада рыфмай узяўся сам Пушкін. Для яго спецыяльна зрабілі падрадкоўнік паэмы. Увогуле ж кажуць, што пасля выхаду другой літоўскай аповесці Міцкевіча Жукоўскі заўважыў Александру Сергеевичу: «Знаешь, брат, ведь он заткнет тебя за пояс». На што Пушкін адказаў: «Ты не так говоришь, он уже заткнул меня». Існуе, дарэчы, рамантычны міф пра містычную аднадушнасць патрыёта Расіі і патрыёта Літвы. Але не варта цешыць сябе ілюзіямі. Ледзь пераклаўшы ўступ Аленрода, Пушкін акунуўся ў працу над сваёй Палтавай, дзе, дарэчы, таксама старанна распрацоўваў тэму радзімы і здрады. Палтава шмат у чым была пушкінскім адказам на той комплекс грамадскіх ідэй, што ляжалі ў аснове паэмы Міцкевіча. Так у Адама шлях здрады выбірае высакародны і самаадданы герой, і выключна за тым, каб перамагчы ворагавыя чыны. У Пушкіна ж здраднікам становіцца славалюб і адступнік дзеля асабістай помсты. Розніца ёсць. Але цікава вось што. Сонікам рускай паэзіі лёс звёў Міцкевіча значна раней, і кропкай сутыкнення творцаў стала жанчына. Пушкін захапіўся Каралінай Сабанскай, народжанай графіняй Ражывускай яшчэ ў Адэсе. Праз 7 месяцаў, як ён з'ехаў, руку адэскай львіцы ўжо цалаваў апальны Міцкевіч. Швагерка Бальзака і Манюшкі пяшчотаю юнацтва на твары пахваліцца не магла. Затое якая постаць, голас і манеры, якая цвёрдасць розуму, адукаванасць і смеласць, ці нават нахабства. Пані Сабанская арганізавала салон, дзе вітала адборную мужчынскую кампанію. У паэзіі, як на вайне, згодна з Банапартам, мастацтва ў тым, каб вызначыць ключавыя пазіцыі. Адам у тую пару быў залежны ад генерала Віта, знакамітага падвойнага агента эпохі Напалеонаўскай вайны. А Караліна Разалія Тэкля мела з Вітам пазашлюбную сувязь, якой не саромілася. І тут усё празрыста. Багаты генерал распараджаўся вялізнымі казённымі сумамі і часцяком без роздуму марнаваў грошы. Не толькі Міцкевіч і Пушкін. Нават цар доўгі час не здагадваўся пра сапраўдную ролю пані Сабанскай. Меркаваў, што яна брала ўдзел у тайных польскіх патрыятычных гуртках. Аднак не. Авантюрыстка Караліна працавала палітычнай шпіёнкай і старанна наглядала за сасланым паэтам. Ён жа звыш году пражыў кандыдатам у выкладчыкі адэскага рышэльёўскага ліцэя. Цяпер я ўведала. Ты хацела, каб спяваў красе тваёй я ў вершах славу безадмоўна, каб я тваім пустым капрызам дагаджаў. Не, музы не купіць. Муза, магчыма, і не прадаецца, а вось кнігі яшчэ як, бо трэба ж было паэту неабцяжаранаму спадчыны з нечага жыць. І менавіта пытанне кошту Напалеон знамакрутка напружана абмяркоўваў сябрам адынцом ужо тады, калі Адэса, а ў ёй і пані Сабанская засталіся ў мінулым і ў санетах, як зрэшты і крымскія дні. Санеты, кароткія элегіі і гэтак далей. З маіх новых вырабаў нічога важнага. Прадузята сфармулюе Адам, бо яго крымская творчасць выклікае шырокі рэзананс чытацкай публікі. Конрад Валенрод стане рукапісам не раней, чым праз год. У паэме Міцкевіча звыш 2000 вершаў. Аўтар паспрабаваў увесці ў апавяданні гекзаметр. Не ведаю, як іншыя прымуць гэта новаўвядзенне, але на мой слых, які звыкся са старажытнымі памерамі, яно гучыць выдатна. Чалавек, які ведае добра беларускую мову, трошкі польскай, ён выдатна зразумее Міцкевіча. Чаго, скажам, не скажаш пра сучасных, напрыклад, палякаў. Я па сваёй працы быў у камандзіроўках, ездзіў на стажыроўкі і стукнуўся з такой праблемай, што сучасныя польскія школьнікі горш разумеюць Міцкевіча, чым сучасныя беларускія школьнікі. Пісаць – гэта не тое, што шыць боты на заказ. Я пісаў, бо былі абставіны, што спрыялі музе. У Адэсе ж я жыў як паша, а тут нібы апошні янычар. У мяне няма сваёй кватэры, стол вельмі паганы, пра віно і не чую, нават добрай кавы няма. Дык вось, існуючы як усе іншыя, я мала чым ад іх адрозніваюся і знешне, і ўнутрана. Сумленная проза жыцця вялікага рамантыка. Але менавіта яна нярэдка вызначала няхай не якасць, але колькасць нованароджаных паэтычных радкоў. І багата, яшчэ не сведчыла, што добра. У тым жа Валенродзе Міцкевіч прызнаецца, частка банкет надта доўгая. Вершы на пачатку гаворкі Конрада з Альдонай цёмныя, і выправіць тое аўтар паленаваўся. Нішто чалавечае было Адаму не чужое.
Романтычны вобраз прыгажуні Альдоны прарос ружаю ў глебе гісторыі звычайнай сялянкі. Згадкі пра яе Міцкевіч знайшоў у хроніцы часоў крыжацкіх нашэсцяў. Маўляў, аднойчы прыйшла ў Мальбарк, вясковыя дзяўчыны патрабавала, каб яе замуравалі ў асобнай келі, дзе нарэшце і памерла. Песню ж Альдоны падчас таго быцця ў Расіі паклала на музыку выдатная піяністка Марыя Шымановская. Струменяў празрыстых з тварам блакітным і зном залацістым малеў ліцінкі дзяўчыны тутэйшай, сэрца чысцейшае, твар прыгажэйшы. Каралевай гукаў зваў яе Міцкевіч чароўнай багіняй музыкі Гёте. І нездарма, бо Марыя Шымановская была, відаць, першай піяністкай, што выконвала ўласныя творы па памяці. Копія яе партрэта, між іншым, сёння захоўваецца ў Мінску, у доме Ваньковічаў. Арыгінал палатна ў Парыжы. Досыць это складаная з'ява зрабіць копію. Это нават, можа быць, ты практычна не можаш зрабіць. Ты робіш сваё разуменне, паколькі ў цэнтры Парыжа ты перажываеш эпоху. Музычны салон пані Шымановскай у Петербургу наведвалі многія арыстакраты і людзі мастацтва. І Міцкевіч і Пушкін былі сярод іх. Я скажу, вельмі прыгожая жанчына, і я скажу, што наколькі я ўяўляю і мастак, які захапіўся, таму што адчуваецца, што ён маляваў душой. Пагаворвалі, што прыдворная піяністка і маці траіх дзяцей была каханкай Міцкевіча. Але факты сведчаць, праз гады пані Марыя Шымановская стане Адамавай цешай. Але пра гэта ў наступнай частцы нашай гісторыі. Сам Міцкевіч не танцаваў, не граў на музычных інструментах, ды ў спевакі не лез. Але чуў знаёмую песенку ў выкананні фартэпіяна, як запал і паэзія напаўнялі яго душу, творца пачынаў імправізаваць, а слухачы хапаліся за пёры. О, ни один волшебник милый, владетель умственных даров, не вымышлял с такой силой, так хитро сказок и стихов, как прозорливый и крылатый поэт той чудной стороны, где мужи грозные и косматы, а жены гурьям равны. Міцкевіч хваляваў, захапляў і натхняў, няхай і дэкламаваў надта хутка. Але стэнаграфісты з цягам часу станавіліся спрытнейшымі, а сам паэт больш упэўненым. Аднак пераход на новы ўзровень толькі падаваўся лёгкім. Можна быць сталым і непахісным пад ветрамі злога лёсу. Жадаю быць такім і буду, але вясёлым мне тут цяжка. Праўда, калі б я вярнуўся ў нашу Літву, то, магчыма, выдумаў б сабе нейкае гора і зноў бы грыз сабе і сумаваў. У Маскве паэт узяўся выпраўляць почырк, на які наракала нябожчыца Матуля, і яшчэ вучыць мову. І так паспяхова ішла ў яго гэта навука, што пазней Міцкевіч хваляваўся, не забыцца б зусім, як пішуць па-польску. Зрэшты, забыць родную Навагрудчыну, нягледзячы на жыватворны ўплыў расійскай сталіцы, Адам не мог. Але мінуў час, і Міцкевіч адчуў рытм маскоўскага жыцця, зрабіўся членам літаратурнай тусоўкі, разабраўся ў тамтэйшых падводных плынях і абвясціў, што ў сваім трэцім томіку змесціць невялікія вершы. Таму калі цэнзура прызнае штосьці непрыдатным для друку, а ніякіх клопатаў не будзе. Самая бліскучая эпоха ў гісторыі Літвы – гэта часы Альгерда і Вітаўта, улада якіх распасціралася ад Балтыйскага да Чорнага мора. Але гэта вялізная дзяржава пашыралася надта хутка. Літоўская народнасць растварылася на надмерна шырокіх землях і страціла нацыянальную своеасаблівасць. Літва ўжо ўся ў мінулым. Але навучаны жыццём Адам перастрахаваўся і да першага выдання сваёй другой літоўскай аповесці рашуча дадаў прадмову. З ёю цэнзары 19 стагоддзя цалкам пагадзіліся, бо вялікі ліцвін ад нараджэння быў грамадзянінам расійскай імперыі. Рэч Паспалітая і Вялікае княства, землямі якога была родная паэтаў Навагрудчына, зніклі з палітычных карт. З карт, не з памяці, гэта істотна, і Міцкевіч узброіўся словам. Аднак і з цэнзарамі атрымалася цікава, бо ў Маскве не знайшлося чалавека, які быў бы надзелены ўладай забараняць і адначасова разумеў бы па-польску. Ось і прыйшлося аўтару друкаваць твор у Петербургу.
Заўважце, не ў Варшаве, бо там маладога паэта, які, як пісалі, заслуговвае еўрапейскай славы, пазней востра крытыкавалі, у тым ліку за мову. Мова твораў, так прынята, яна галоўны фактар, які вызначае прыналежнасць творцы да нейкай літаратуры. Але, ёсць адно але. Мова твораў Адама Міцкевіча не зусім да канца польская. Міцкевіч уключаў туды нармальныя, добрыя беларускія словы. Скажем, от слова «люлька», бо на польскай мове гэта «файка». І калі ён выкарыстоўваў беларускія словы, як тады казалі, правінцыяналізмы, то ён пісаў у артыкуле да варшаўскіх літаратараў і крытыкаў, што ён свядома іх ужывае. І прыводзіць прыклад, як Байрон ужываў іх, як Гёте ўжывае мясцовыя, на той час дыялекты называлі. Свайго Валенрода, дапісанага ў пачатку жніўня 1827 года, вялікі ліцвін папярэдзіў макіявелеўскай мудрасцю, бо павінны вы ведаць, што ёсць два віды барацьбы, таму трэба быць і лісою, і львом. Але ўсё ж лепей быць смелым, чымсьці асцярожным, бо і доля чалавечая – жанчына, сцвярджаў зноў жа Макіявелі. У Петербургу пасля выхаду Валенрода Міцкевіч выклікаў сенсацыю, але паэт рваўся ў Маскву да свайго ў пэўным сэнсе аднастайнага і, можа, цалкам шчаслівага жыцця. Бо, як і некалі ўкоў на нямецкай, тут Адам узяўся навучаць некаторых дам польскай мове. У выніку ж ледзь не ажаніўся, прычым выбранніцу таксама звалі Каралінай. Дачка абруселага немца, паненка Яніш, ведала 4 мовы і дапамагала прафесару бацьку ў яго астранамічных назіраннях. Вось толькі ярчэй за далёкія зоры з'яў яе настаўнік. Пазней вучаніца пераклала яго Валенрода на нямецкую мову і даслала тэкст Гёте. Але гэта была не гісторыя Альдоны і Альфа, і ў замужжы пані Караліна атрымала прозвішча Паўлава. Гісторыя будучай паэткі Паўлавай банальная. Багатая радня лічыла, што Міцкевіч – гэта іншаземец, сумнімным прыбыткам, не пара юнай спадчынцы. Дык і паэт у тую пару ўжо здабываў дазвол пакінуць немытую Расію, страну рабов, страну господ, як напіша Лермантаў, 20 гадоў праз. Гора, казаў ён жанчынам, што гэткіх шаленцаў кахаюць, думкі якіх быццам дым панад дахамі вечна лунаюць, сэрцу такіх не стае шчасця, што маюць у дому. Сэрцы вялікія, гэта вулі незвычайных памераў, мёдам не выпаўні іх, гнёздамі яшчарак стануць. Не забываем, што Міцкевіч быў вялікім патрыётам, і патрыятызм яго таксама развіваўся. Спачатку гэта быў патрыятызм ліцвінскі, а значыць беларускі, лакальны мясцовы патрыятызм. Потым ён паступова пашыраўся, Міцкевіч выязджае за межы роднага краю, і з патрыятызму такога ліцвінскага, краёвага, беларускага, ён перарастае ў патрыятызм такі рэчапаспалітаўскі. Менавіта ў Расіі талент Міцкевіча ўзмужнеў. На свет з'явіўся Конрад. Але гэта ж, разумееце, час выгнання, быць адданым радзіме. Вось ён, штодзённы подзвіг вялікага ліцвіна. Польскі ж паэт Александр Ходзька напісаў: «Ніхто з нас не прайшоў школу няшчасцяў з большай карысцю для сябе». Паглядзіце, Ваньковіч зрабіў партрэт Адама, але яму натуральную велічыню. Паэт натхніў жывапісца, а жывапісец зразумеў і выявіў паэта. Гэты партрэт Міцкевіч прызнаў найбольш падобным. І ў Петербургу літаграфіі Адама на скале ў дах можна было набыць па 3 злотыя за штуку. Сёння копіі знакамітай карціны знаходзяцца ў Навагрудскім доме музею Міцкевіча, а таксама ў мінскім доме Ваньковічаў. Арыгінал захоўвае Нацыянальны музей у Варшаве, таму, калі пажадаеце параўнаць гэтыя мастацкія творы, прыйдзецца выправіцца ў падарожжа. Праз некалькі тыдняў з літасцівага дазволу яго імператарскай вялікасці выпраўляюся дзеля выратавання здароўя за мяжу. Паколькі сродкаў не хапае, паеду самым кароткім шляхам. То бок морам. Апошні ліст Міцкевіча з Расіі атрымае менавіта яго будучая цешча, прыдворная піяністка Марыя Шымановская. Адам складзе гэты ліст у Кранштадце перад самым адплыццём парахода Ёр-4. Шляхі чалавечыя не спазнаны. Так, у лістападзе 1830 года у Польшы разгарыцца паўстанне, часткова натхнёнае і Конрадам Валенродам. Але Адам Міцкевіч не возьме ў ім удзел. Сёння мы ведаем, што вялікая рамантыка віталі ў Дрэздане, Гамбургу, Рыме,
Берліне і нарэшце ў Парыжы. І менавіта ў Парыжы паэт і патрыёт стварыў свае няўміручыя радкі. Літва, ты як здароўе ў нас, моя айчына. Што варта ты ацэніць той належным чынам, хто цябе ўтраціў. Вось красу твою жывую зноў бачу і апісваю, бо скрозь сумую. Яшчэ ў часы самога Міцкевіча створанае ім эпічнае палатно назавуць энцыклапедыяй польскага жыцця, хоць фактычна гэта энцыклапедыя жыцця беларускага, бо кахаюць і пакутуюць, ваююць і святкуюць героі шляхецкай паэмы на землях Навагрудчыны. Увогуле ж пан Тадэвуш акрэсліць новы раздзел у жыцці чалавека і творцы Адама Міцкевіча. І аповедам пра гэта працягнецца наша гісторыя.